У Беларусі перыядычна адбываюцца хвалі вопшукаў. І не толькі ў злачынцаў, але і ў шараговых грамадзянаў. Што рабіць, калі да вас завіталі з вопшукам? Сёння ў нашай рубрыцы «Ведай свае правы». Якія дакументы патрабаваць, калі да вас прыйшлі з вопшукам? Павінна быць дакумент, які называецца пастанова аб правядзенні вопшука, будзе напісана па якой адрэсе, у дачыненні да якой асобы, па якой крымінальнай справе, і там абавязкова павінна быць санкцыя пракурора дазвол на правядзенне вопшука. Ці можна праводзіць вопшук без чалавека, у дачыненні да якога ініцыявалі гэтую працэдуру? Там прадугледжана працэдура, што калі адсутнічае сам чалавек, могуць прысутнасці блізкіх родных, альбо нават у прысутнасці супрацоўніка ЖЭСу. То бок, на жаль, там дастаткова гібкая норма, не вельмі зручная там з працэдурнага пункту гледжання. Якімі мусяць быць патрабаванні да панятых? Ёсць два патрабаванні, так, што панятых павінна быць мінімум двое, і тое, што яны павінны быць незацікаўленымі асобамі. Ці можна заявіць адвод панятых? Калі мы вось ведаем дакладна, што гэта супрацоўнікі міліцыі, там ці іншыя зацікаўленыя асобы, то лепш, канешне, заяўляць адразу адвод панятых там на месцы, можна паспрабаваць аформіць гэта ў пісьмовым выглядзе, вот на імя людзей, якія прыйшлі, альбо значыць гэта ў пратаколе перад подпісам пра тое, што вось не задавальняюць панятыя. На што трэба звяртаць увагу пры вопшуку? Папрасіць іх пачаць весці пратакол ад самого пачатку. А звяртаць увагу важна, канешне, на тое, каб усе супрацоўнікі міліцыі, альбо КДБ, альбо любого органа, які праводзяць, яны былі пад пільным наглядам і панятых, і чалавека, у дачыненні да якого праводзіцца гэты вопшук. Вельмі важна проста сачыць, што яны робяць. Да? Калі зразумела, што всіх цяжка кантраляваць, прасіць, напрыклад, што яны толькі ў двух там даглядалі гэты пакой, каб яны рабілі гэта менавіта паслядоўна. Спрадку адзін пакой, потым іншы, на вачах ва ўсіх. Што рабіць, калі ў вас канфіскоўваюць рэчы? Абавязкова трэба патрабаваць падрабязную працэдуральную фіксацыю гэтага. Бок, па-першае, альбо это ідзе дадаткам да пратакола вопшука, альбо асобным пратаколам канфіскацыі, вымання, дзе падрабязна павінен быць прыпісаны кожны прадмет, які вымаецца. Прычым не проста, там, напрыклад, камп'ютар адна штука, а там павінен прыпісана марка, камп'ютар, яго персанальны нумар, яго колер, яго знешні выгляд. Якія дакументы павінны даць пасля канфіскацыі? Калі ў вас нешта канфіскавалі, забралі ў выніку вопшука, то на руках абавязкова павінен застацца вось копія гэтага пратакола канфіскацыі вымання альбо дадатка да такого вопшуку, дзе падрабязна будзе распісана кожны прадмет, прычым з подпісамі асобы, якая праводзіла вопшук, і з подпісамі панятых. Бок, это той спіс, на паставе якога, напрыклад, можна потым патрабаваць вяртання гэтых рэчаў. І без гэтага не варта даваць дазволы на тое, каб забіраць гэтыя рэчы. Чым адрозніваецца агляд памяшкання ад вопшуку? Асноўная асаблівасць працэдуры агляду ў тым, што яна не патрабуе санкцыі пракурора, яна можа адбыцца ў любы момант, бо агляды зазначаць, што яны проста праглядаюць. Яны маюць права даставаць рэчы, шафы, іх падрабязна нешта з імі рабіць там, і потым забіраць там толькі таму, што яны недзе ляжаць. І на практыцы, на жаль, вельмі часта супрацоўнікі міліцыі, каб не атрымліваць санкцыю пракурора, яны так і робяць. Яны выносяць пастанову агляду, прыходзяць памяшканне, але паколькі людзі не ведаюць розніцы паміж аглядам і вопшукам, яны не пярэчаць, калі супрацоўнікі міліцыі залазяць у шафы і пачынаюць адтуль нешта даставаць. Запомніце гэтыя парады і ведайце свае правы. Бо часта гэта адзіная зброя для барацьбы з несправядлівасцю.